Вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне! У нас з феечкай сёння кветкавы настрой. За акном холадна, а ў нас у пакоі сапраўдная вясна. Феечка, глядзіце, глядзіце, як хутка зацвілі нашыя кветачкі. Цудоўна! А вы ведаеце, што кветкі вельмі любяць, калі з імі размаўляюць. Толькі гаварыць трэба ціхім голасам. Кветачкі, я вам вершык раскажу. А калі пажадаеце, я магу і песеньку праспяваць. Прывітанне! Добры вечар! Ой, у цябе зубы малочныя выпалі. Усяго тры зубікі у мяне выпалі, а новенькія яшчэ не выраслі. Дзіўна, учора ў нашага Топы ні адзін зуб не хістаўся. Ой, якія кветачкі! Я іх паліваць буду. Ой, кветачкі прыгожыя. Феечка, а што з нашым Топам? Ён такі дзіўны стаў. І кветачкі палівае. Раней іх нават не заўважаў. Кветачкі у поўным парадку. Трэба вельмі уважліва за імі сачыць. Можа, яны папросяць яшчэ папіць. Неабходна, каб побач заўсёды вада была. Топачка, мы з задавальненнем дапаможам табе за кветачкамі даглядаць. А чаму вы такія сумныя? Мы сумныя, мы звычайныя, проста мы здзіўлены трошкі. А навошта вы тут усё пераставілі? Мы парадак наводзілі, але ўсе твае машынкі на звыклым месцы, у вялікай каробцы. А мне машынкі не патрэбны. Я маляваць хачу. У мяне вельмі прыгожа матылькі атрымліваюцца. Матылькі? Калі ж гэта наш Топа матылькоў маляваў? Я такога не памятаю. О, а чаму вы кажаце маляваў, а не малявала? Прабачце, проста вы вельмі да нашага Топы падобныя. Толькі наш Топачка ніколі ні матылькамі, ні кветачкамі не цікавіўся. І гаворыць па-іншаму. Так. Я Топа? Толькі не той Топа, які у вас жыве, а я Топа, якая да вас у госці прыехала. Якая прыехала? І таксама Топа? Топа, але не той Топа, Не той? а сястра Топы, пра якую мы нічога не ведаем. Ну, нарэшце здагадаліся. Я далёкая сваячка Топы, але ўсе кажуць, што мы копія адзін аднаго. Ой, а чаму цябе таксама Топам завуць? Ой. А мы усе Топы. Топа 1, Топа 2, Топа 3. Мы ўсе вельмі падобныя і ўсе любім топаць. Топа, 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 топа. Ой, ой, Топачка, прабач, калі ласка, мы з Янай вельмі ветлівыя, таму запрашаем цябе пачаставацца. Калі ласка. Топа, табе вялікую лыжку ці чарпак? Ой, мёд? А я яго не ем. Як? Мядзведзік і ад мёду адмаўляецца. А я за здароўем сачу. Мне больш садавіна з гароднінай падабаецца. Ну, садавіна? Дык садавіна. Калі ласка. Вось. Ой-ой-ой. А ведаеце што? Я цяпер хачу трошкі патанцаваць. Каб Топы ды танцавалі? Наш Топа толькі топаць умее, ды ногі ўсім таптаць. А я умею танцаваць, глядзіце як. І тря-та-та, тря-та-та, тря-та-та. Топачка, Топачка, Топа, ты вельмі добра танцуеш, але мы з Яначкай на месцы не можам утрымацца. А што, мой брат Топа так не танцуе? Мы ніколі не бачылі. Ну, а цяпер давайце мне вялікую шчотку, і я буду прыбіраць. Навошта? што? У нас чыста і ўсё на сваіх месцах. Так. У сябе я прыбіраю кожныя 10 хвілін. Ну, калі наша госця так прызвычаілася, трымай шчотку. Вось, калі ласка. Дзякую, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Дзякуй, Топачка, усё вельмі-вельмі чыста. Не, мне трэба прыбраць ясце. О, і вось там. Ля-ля-ля-ля-ля. Ой, Феечка, вось бы наш Топа так заўсёды рабіў. Трэба папрасіць госцю, каб яна затрымалася ў нас як мага больш. Ой, усё гатова. Федька, гаварыце, чым яшчэ дапамагчы? Можа, гузікі прышыць, бялізну развесіць, блінчыкі прыгатаваць. Топа заўсёды дапаможа. Ой, дзякуй, Топачка, але не трэба нічога прышываць, гатаваць. Мы з Яначкай ужо ўсё зрабілі. Топачка, а ты калі-небудзь адпачываеш? Ой. Можаш без аніякай справы пасядзець. Без аніякай справы? Я такога не памятаю. Ой, не магу больш. Голас Топы. Сястрычка, сястрычка, што з табой? Я здаюся. Ніякая я не сястрычка. Я ваш Топа, адзіны і непаўторны. Дай здагадаюся, ты вырашыў паспрабаваць быць стараннай і вельмі працавітай дзяўчынкай, зусім не падобнай на самога сябе? Ага. Толькі нялёгкая гэта справа аказалася. А можна я звычайным Топам застануся? Ой, можна! Топа, табе міла даваць. Даваць, даваць, і паболей. І мультфільм хутчэй паказвайце. Мультфільм. Ну, а зараз самы час чысціць зубкі і класціся спаць. А можна я дапамагу вам чароўны сон стварыць? Можна. І ты, Яначка, далучайся. Добра, дабранач. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.